Ці Польшчы сапраўды пагражае напад Расіі? Разбіраемся ў сенсацыйных навінах і абмяркоўваем, наколькі рэальная гэтая пагроза. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і з вамі зноў Максім і Кірыл. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе «Зроблена». Музей Полін запрашае на бясплатную экскурсію па яўрэйскай Муранаве на беларускай мове. Ужо 12 ліпеня ў гэтую нядзелю вас чакае аўтарская экскурсія па адным з самых цікавых раёнаў Варшавы. Падчас шпацыру вы пабачыце сляды мінулага жыцця Муранава і месцы, што існавалі яшчэ стагоддзі таму. Таксама вы даведаецеся больш пра унікальную канцэпцыю забудовы раёна, пабудаванага на руінах варшаўскага гета. Важна, шпацыр бясплатны, патрэбная толькі рэгістрацыя. Уся інфармацыя, як звычайна, у апісанні пад гэтым відэа. Маршрут зойме каля 2 кіламетраў і 2 гадзін, а экскурсія адбудзецца пры любым надвор'і. Таму абавязкова вазьміце з сабой парасоль, калі будзе дождж, ці ваду, калі будзе горача. Ці ўсё адразу, бо варшаўскае надвор'е зараз такое. І яшчэ раз, усе падрабязнасці і рэгістрацыя у апісанні пад гэтым відэа. Запрашаем на знаёмства з Варшавай. Кірыл, вось такі ў нас сёння будзе цікавы і не вельмі вясёлы выпуск, я б сказаў, хаця апошнім часам не тое, каб шмат здараецца вясёлых. Давай распавядзем, з чаго ўсё пачалось, бо мы з табой неяк нават абмяркоўвалі ўжо, што нават Дональд Туск сказаў, што магчымая пагрозу, нейкі напад з боку Расіі цягам некалькі месяцаў. Тады мы пра гэта казалі ў кантэксце таго, што вось ці Славомір Менцэн, ці хтосьці яшчэ казалі пра гэта, што вось калі прэм'ер краіны кажа пра нешта такое, то чаму не бачна падрыхтаванняў да гэтага. І вось як бы справа зноў вяртаецца, журналісты кажуць пра шмат крыніц, якія пацвярджаюць, што напад такі верагодна рыхтуецца. Давай усё гэта паабмяркоўваем. З чаго пачалася новая гісторыя? На гэтым тыдні быў апублікаваны сенсацыйны, на мой погляд, артыкул на партале ОНЕТ аўтарства журналіста Вітальда Юраша, якога мы ўсе з вамі ведаем, які з'яўляецца, на мой погляд, адным з лепшых экспертаў па беларускім пытанні ў Польшчы. Але ў гэтым разам артыкул не тычыўся беларускага пытання, а загаловак яго сапраўды нарабіў шуму у польскім грамадстве і таксама у мігранцкім асяроддзі. Справа ішла пра тое, што Вітальд Юраш са спасылкай на ажно 5 крыніц у розных сферах, то бок і сярод польскіх спецслужбаў, і сярод розных ведомстваў у НАТО, прывёў такі тэзіс, што Польшчы пагражае напад з боку Расіі. Адзінае, што ён, канечне, на самом пачатку ўжо зазначыў, вось гэта трэба падкрэсліць, што гаворка не ідзе пра тое, што нам пагражае нібыта паўнамаштабнае ўварванне Расійскай Федэрацыі, але гаворка ідзе пра нейкую магчымую збройную правакацыю. І далей у артыкуле ён таксама апісаў розныя варыянты гэтай правакацыі. Далей, што цікава, розныя крыніцы даюць розныя варыянты. То бок тут таксама няма згоды. Але тэма вельмі сур'ёзная, бо я таксама бачу у соцсетках, што сярод беларусаў, якія жывуць у Польшчы, магчыма, не было панікі, але дакладна быў такі непакой. Слухай, давай падрабязней пра гэты артыкул. Вось на што б ты звярнуў увагу, што ў ім важнага? Ну, акрамя таго, што мы зараз і сцэнары пра гэта прагаворым і ўсё такое, на што б ты звярнуў увагу ўсё ж такі? Па-першае, я звярнуў бы ўвагу на сур'ёзнасць гэтых крыніц, з якіх паходзіць інфармацыя, якую здабыў Вітальд Юраш. Бо гаворка ідзе пра кіраўніцтва, пра чыноўнікаў высокага ўзроўню у польскіх спецслужбах, напрыклад, ці пра тое, ці пра асобы, якія працуюць на высокіх пасадах
у камандаванні НАТО у Еўропе. Вось таксама гаворка ішла і пра амерыканскія спецслужбы. То есть то бок крыніцы сапраўды вельмі сур'ёзныя, і не звяртаць увагу на такія інфармацыі абсалютна нельга. Вось таксама на што варта звярнуць увагу, пра гэта мы яшчэ больш падрабязна пагутарым яшчэ крыху пазней. У гэтым артыкуле гаворка ідзе пра тое, што менавіта Польшча можа стацца вось гэтым эпіцэнтрам, вось, і галоўнай мэтай, галоўнай мішэнню для Расійскай Федэрацыі. Давай пяройдзем да канкрэтаў, калі можна так сказаць. То бок, якія гэта могуць быць верагодныя дзеянні? Пра што гаворка? Гаворка ідзе пра некалькі варыянтаў магчымага развіцця падзей. Ось, яны, скажем так, можна іх падзяліць вось у такой палітры, так, ад менш небяспечных да больш небяспечных. Калі гаворка ідзе пра менш небяспечнае, то, напрыклад, сімуляцыя ракетнай атакі на Польшчу, так, што, напрыклад, вымусіла б Польшчу нейкім чынам адказаць. Ось, ці сімуляцыю авіаудараў па Польшчы. Ось, што, напрыклад, прывяло б да таго, што ў Польшчы быў бы алярм у супрацьпаветранай абароны, так, і скарыстаўшыся ўсім гэтым хаосам, які паўстаў бы ў такім выпадку, Расія магла б прасоўваць нейкія свае інтарэсы і ідэі. Ось, напрыклад, таксама атака дронаў. Пры гэтым тут нам уяўляць ужо нічога не трэба, так, бо у даслоўна верасні мінулага года вось той памятны залёт 19 дронаў у паветраную прастору Польшчы вельмі добра нам паказаў, як гэта можа выглядаць. То бок тут мы ўжо ведаем, што магчыма. І ўжо аж да найбольш небяспечных, на мой погляд, крокаў. Гэта, напрыклад, нейкая збройная правакацыя на мяжы, напрыклад, з нейкім заходам узброеных сіл, там, невялікай колькасцю, скажем так, ось, але заходам на польскую тэрыторыю, напрыклад. Бо, напрыклад, не ведаю, GPS сапсаваўся, так, ці дарожныя знакі пераблыталі. Вось. Ці, напрыклад, ратаванне нейкага экіпажу, нейкага, напрыклад, верталёту, там, ці яшчэ нешта там. Вось. Тут можа быць сапраўды вельмі шмат розных варыянтаў. І што яшчэ важна, вось апошні пункт — гэта правакацыя пад фальшывым сцягам. Вось. Гэта сапраўды класіка ўвогуле ваенных дзеянняў, так. Прыкладаў далёка шукаць не трэба. Даслоўна, Другая сусветная вайна пачалася з правакацыі пад фальшывым сцягам у сённяшнім польскім горадзе Глівіца. Так, ось, на той момант ён называўся Гляйвіц, і фашысцкая Германія вось тады зладзіла там такую правакацыю. То бок, як мы бачым, варыянты ёсць вельмі розныя, і сітуацыя сапраўды гучыць даволі сур'ёзна. Слухай, дакладню. Калі ты кажаш сімуляцыя ракетнага ўдару, што ты маеш на ўвазе? Ці гэта сапраўдны ракетны ўдар, ці гэта ўсё ж такі сімуляцыя? Менавіта ў артыкуле гаворка ішла пра вось сімуляцыю авіаудараў, так, вось, і дарэчы, ракетныя ўдары таксама магчымы, так, бо заўсёды можна сказаць, што, не ведаю, там памыліліся, тэхніка дрэнна спрацавала, ці, напрыклад, Украіна працавала нейкія неверагодныя вундэрвафлі, якія дазваляюць перакіроўваць ракеты, вось, якія ляцяць на тэрыторыю Украіны, і вось яна ўдарыла недзе там па тэрыторыі на Польшчы. Што б здарылася ў такім выпадку, я думаю, уявіць сабе нескладана, так, асабліва маючы на ўвазе настроі, якія ў дадзены момант пануюць у польскім грамадстве. Але слухай, для мяне застаецца пытаннем, калі шчыра, якія мэты могуць быць у Расіі вось такімі правакацыямі? То бок, чаго менавіта яны хочуць? Мэтаў таксама тут некалькі. Вось гэта тыя самыя шахматы 5D, вось, у якія расійская дзяржава, расійская дыпламатыя заўсёды вельмі любіла гуляць. Вось, і ў іх гэта атрымлівалася, дарэчы, на жаль, звычайна лепш, аніжэлі, напрыклад, у заходніх краін. Але гаворка ідзе пра тое, што, па-першае, гэта тэст НАТО, магчыма. Вось, тэст 5-го артыкулу НАТО, тэст еднасці і рашучасці саюзнікаў Польшчы па паўночна-атлантычным альянсе. Таксама, што здаецца адным з найважнейшых, вось, гэта
змена стасунку да дапамогі ўкраіне. Бо ідучы на такую правакацыю, Расія можа, напрыклад, пагуляцца ў такую гульню, што шляхам перамоваў, напрыклад, што вось мы перастаем, мы выводзім свае войскі, а вы, калі ласачка, перастаньце дапамагаць Украіне. Вось, бо Расія ў дадзены момант усё ж такі завязла крыху гэта, канешне, у вялікім двукосці, завязла ва ўкраіне, і сітуацыя яе таксама, ну, не вельмі цікавая. Вось пра гэта мы таксама яшчэ паразмаўляем зараз больш падрабязна. Ці можа быць так, што гэта таксама пра вось гэтую затрымку дапамогі Украіне, але ў тым кантэксце, што паглядзіце, цяпер пагроза ёсць і для вас, таму там не перадавайце сваю зброю, не ведаю, танкі ўкраіне, бо вам яны, магчыма, спатрэбяцца. Ці можа быць яшчэ такое нешта? Ну, скажем так, вось тут якраз такі я б не до канца пагадзіўся, бо ўсё ж такі заходнія краіны таксама бачаць, у якім стане знаходзіцца Расія. Вось, яны колькі там уж год, здаецца, штурмуюць малую такмачку, вось, і нядаўна святкавалі усім сваім вось гэтым усёй сваёй Z-супольнасцю, так, тое, што яны нібыта авалодалі Канстантынаўкай, так, вось, то бок, прабачце, тут кішка танка, скажем так. Вось, і заходнія краіны дакладна гэта бачаць. Гаворка ідзе хутчэй пра тое, што вось мы вам даем супакой, мы вас не чапаем, вось, а вы, калі ласка, нам не перашкаджаеце. Вось, я б хутчэй бачыў такую вось менавіта больш непасрэдную логіку ў тых дзеяннях, на якія можа вырашыцца Расія. У тым жа артыкуле Вітольда Юраша была размова пра тое, што гэтыя вось нейкія пагрозы могуць ісці як з Калінінградскай вобласці, вядома, бо яна знаходіцца як бы унутры амаль што Польшчы, Літвы, замкнутая паміж гэтымі краінамі Польшчы, Літвой і Балтыйскім морам, ці з тэрыторыі Беларусі. Што ты пра гэта думаеш сам? Так, вось там былі апісаны менавіта у кантэксце Калінінградскай вобласці і тэрыторыі Беларусі гаворка ішла хутчэй вось менавіта пра канвенцыянальнае дзеянне, то бок уваход, напрыклад, нейкіх узброеных аддзелаў арміі, напрыклад, вось Расійскай Федэрацыі ці, не дай Божа, арміі Беларусі, вось, на тэрыторыю Польшчы, каб, напрыклад, вось, не ведаю, ратаваць нейкі экіпаж, так? І тут гаворка ідзе пра тое, каб такім чынам зрабіць тэст рэакцыі, магчымай рэакцыі на польскай дзяржавы і агулам НАТО. Вось. І гаворка ідзе пра тое, што ці Польшча адкажа ў такім выпадку агнём, ось, ці, напрыклад, пад уплывам нейкіх чыннікаў, ці то, напрыклад, амерыканскай адміністрацыі, ці яшчэ чагосьці там, напрыклад, іншых саюзнікаў НАТО, пачне перамовы. І менавіта перамовы ў такім выпадку для Расійскай Федэрацыі былі б найбольш карысныя. Бо яны паказалі, па-першае, нерашучасць НАТО, што, ў сваю чаргу, фактычна прывяло б да дэмантажу натаўскай сістэмы, бо азначала б, што гэтая сістэма абсалютна не працуе і абсалютна неэфектыўная. Дарэчы, вось 5-й артыкул НАТО, ён таксама вымагае кансэнсусу, так, у рэакцыі іншых краін НАТО. І дастаткова, што нехта там з іншых краін НАТО будзе не да канца ўпэўнена. Вось, а мы ведаем, што Расійская Федэрацыя, як той спрут, мае свае шчупальца паўсюль. Вось, яны дзесяцігоддзямі працавалі на тое, каб мець сваю агентуру нават на найвышэйшым узроўні ў розных краінах Еўропы і не толькі Еўропы, так. Вось, акрамя таго, мы добра ведаем, як сябе паводзіць адміністрацыя Дональда Трампа ў стасунку да Расіі, не толькі да Расіі, так, і ўвогуле, якія хаатычныя дзеянні часта яна паказвае. Вось, і на гэта таксама можа мець надзею Расійская Федэрацыя, што вось амерыканцы, напрыклад, у выпадку, калі, не ведаю, там, нейкі батальён узброеных сіл Расіі перакрочыць мяжу, так, і будзе, напрыклад, увойдзе на глыбіню, напрыклад, не ведаю, там, 20 кіламетраў на тэрыторыю Польшчы, так, і будуць тлумачыць гэта тым, што яны пераблыталі вось проста дарожныя знакі і думалі, што ідуць, там, не ведаю, на Маскву, так. Вось. І што ў такім выпадку амерыканцы патэлефануюць у Варшаву і змусяць Варшаву нейкім чынам ось, да таго, каб Варшава не адказвала рашучымі дзеяннямі, то бок не страляла, скажам так, так, а змусіць да таго, каб Варшава пагадзілася на нейкія там перамовы. Гэта, ў сваю чаргу, быў бы вельмі вялікі удар па суверэнітэце
польскай дзяржавы, так, бо і паказала б слабасць увогуле не толькі Польшчы як дзяржавы, але і яе саюзных сувязяў, так, з іншымі краінамі. Такім чынам Расія проста перамагла б, скажам так, у гэтым выпадку, так, і паказала б, што НАТО фактычна проста не існуе. І такім чынам у яе б аўтаматычна былі б больш развязаныя рукі, калі гаворка ідзе пра вайну, якая трывае ва ўкраіне. Ці атрымліваецца так, што Дональд Туск, які яшчэ не ведаю з месяц таму, можа больш, казаў пра тое, што як бы напад Расіі магчымы там цягам месяцаў, а не гадоў, ці гэта быў такі цізер, ведаеш? Што ты пра гэта думаеш? Ну, фактычна, Дональд Туск яшчэ ў красавіку, дарэчы, так заявіў, што калі гаворка ідзе пра пагрозу з боку Расіі, то гэта пытанне не гадоў, а хутчэй месяцаў. Адзінае, што на той момант Дональд Туск казаў хутчэй пра нейкі напад, але не падкрэсліў, што гэта напад абмежаваны, так, і што гэта хутчэй гаворка ідзе пра правакацыю. Ягоныя словы былі ўспрынятыя так, што нам пагражае вайна. Вайна цягам некалькі месяцаў. І велізарнейшай колькасцю каментатараў на той момант гэтыя словы былі ўспрыняты не зусім сур'ёзна. Бо якая вялікая вайна, калі Расія не можа ўзяць малую такмачку. Так? Гэты артыкул, які напісаў Вітальд Юраш, ён, скажем так, мне кажуць па-польску, допрыцызоўваў, так, удакладніў словы Дональда Туска. Дарэчы, не толькі ж Дональд Туск выказваўся на гэты конт. На гэты конт выказваўся таксама і Радзіслаў Сікорскі. Менавіта Радзіслаў Сікорскі звяртаў увагу на тое, што можа быць аперацыя пад фальшывым сцягам. Цяпер гэта ўсё больш укладваецца ў нейкую такую мазаіку цэласную, так, і дае нам погляд на сітуацыю, што так, фактычна. Дональд Туск дакладна мае нейкую інфармацыю, бо ўсё ж такі ён прэм'ер-міністр і фактычны кіраўнік па сваіх паўнамоцтвах найвышэйшага рангу персона ў польскай дзяржаве. Яны ўсе маюць пэўную інфармацыю ад сваіх саюзнікаў, якія, як падкрэслівае Вітальд Юраш, проста увесь час бамбардуюць Польшчу інфармацыяй пра тое, што Расія робіць нейкія планы. Так? І што Польшча, нягледзячы на тое, што ўсе думаюць увесь час пра краіны Балтыі, што не, менавіта Польшча можа аказацца гэтай галоўнай мэтай. І гэта было, балечна, так, нечакана для многіх, бо таксама і польскае грамадства, калі у СМІ абмяркоўваецца магчымыя нейкія правакацыі, нейкае больш збройнае супрацьстаянне з Расійскай Федэрацыяй, то ўсе адразу думаюць, гэта там нейкая там Эстонія, Латвія ці Літва, там, дзе гэта знаходзіцца, гэта далёка, у нас тут усё будзе спакойна. Калі б ўсё ж такі Расія вырашылася на такія дзеянні пад адрасам Польшчы, то гэта б сапраўды было нечакана, і было б пэўным шокам для ўсяго грамадства. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Тваё адчуванне, меркаванне, не ведаю, можа, пазітыўнае мысленне, ці наадварот не пазітыўнае мысленне. Як ты думаеш, як бы адрэагавала Польшча, і канкрэтна НАТО, напэўна, нават, на такія дзеянні? Дарэчы, адносна Польшчы, я спадзяюся ўсё ж такі, што Польшча адказала прашуча. Я разумею, што заявы гэта толькі заявы. Але з таго, што кажуць розныя польскія чыноўнікі, ці то Дональд Туск, ці, напрыклад, міністр абароны Кошыняк-Камыш, так, ці таксама Карен Навроцкі, усе яны паказваюць, дэманструюць, так, рашучасць сваіх дзеянняў. Таксама згодна з тым, што, напрыклад, напісаў Вітальд Юраш, і з таго, што я сам аналізаваў, назіраючы за паводзінамі еўрапейскіх лідараў апошнім часам, што я б усё ж такі спадзяваўся, што адказ менавіта можа быць рашучым. Дарэчы,
чым больш еўрапейскія краіны, чым больш іншыя краіны НАТО агулам і Польшча сама будуць паказваць, што яны гатовыя даць адпор, тым менш гэта тым больш гэта будзе дэмабілізаваць расійскую федэрацыю на тое, каб ўсё ж такі вырашыцца на такія дзеянні. Ці гэта з'яўляецца панацэяй, ці гэта дакладна дапаможа? Ну, не. Мы ўсе ведаем, што расійская федэрацыя агулам сваёй гісторыі э, вельмі часта любіць рызыкаваць. Вось, ісці ва-банк. Вось тое самае яны зрабілі ва ўкраіне ў 2022 годзе. Чым гэта для іх скончылася на дадзены момант, мы бачым, так? Вось. Таму паглядзім. Слухай, а ці няма ў цябе перажыванняў, што зноў-такі мы не ведаем, што адбудзецца ці што можа адбыцца. Ці няма ў цябе перажыванняў, што ў нейкі момант пачнецца, ведаеш, такое ну, яно 100% пачнецца, такое ўзважванне тыпу вось адказаць неяк умоўна рашуча і пачатак трэцяй светавой вайны. І што ў нейкі момант вось гэта, не ведаю, страх перад нейкай супер-мега-вялікай вайной, ён усё ж такі пераважыць і адказ будзе не такім рашучым, хаця невядома нават, што такое рашучы адказ у рэальнасці. Ну, рашучы адказ у рэальнасці, напрыклад, вось у выпадку, калі б увайшлі нейкі абмежаваны кантынгент войскаў, так, скажам так, вось, нейкі батальён, напрыклад, вось, увайшоў на нейкую там тэрыторыю ў Польшчы і пры гэтым, напрыклад, не рабіў бы нейкіх разбурэнняў, але проста вось яны б сядзелі сабе ў лесе, так, вось, і сказалі, што вось мы адсюль нікуды не ідзем. Рашучым адказам у гэтым выпадку было б вось менавіта выпіхванне іх назад на сваю тэрыторыю, пры гэтым пад пагрозай у жыцця сілы. Ці нават абмежаванага ў жыцця сілы, калі гэта спатрэбіцца. Так, вось, як, напрыклад, дзейнічаюць польскія службы, напрыклад, уздоўж сцяны на мяжы з Беларусю. Так, таксама. Вось. Ці пагроза трэцяй сусветнай вайны нейкім чынам пагражала б рашучасці НАТО і рашучасці Польшчы адказаць на Расію? Напэўна, так. Тым больш, што трэба разумець, што чаму ўвогуле Польшчу вось, абмяркоўваюць у гэтым кантэксце. Бо вось сярод усяго ўсходняга флангу НАТО менавіта ў Польшчы, здаецца, у Расіі атрымалася выгадаваць ну, можа, не толькі ў Польшчы, ёсць, канечне, Славакія, напрыклад, вось, але Польшча найбуйнейшая краіна вось, з усіх гэтых краін, дзе ў Расіі атрымалася збудаваць прарасійскія сілы. Вось, я тут не буду ўжо называць паімённа, скажем так, але мы ўсе дакладна ведаем, хто гэта. Вось. І ёсць таксама яшчэ не толькі адкрыта прарасійскія сілы, а ёсць яшчэ і сілы, якія, скажем так, гуляюцца на гэтай тэматыцы недзе там на памежы, ходзяць па так званым тонкім лёдзе. Так? І вельмі лёгка можна сабе ўявіць сітуацыю, што, напрыклад, ось у сітуацыі такога крызісу, які пагражаў бы тым, што перарасце ў нейкую паўнамаштабную канвенцыянальную вайну, у што я, дарэчы, не веру. Пра мае ацэнкі мы яшчэ паразмаўляем. Вось, то дакладна з'явіцца палітычныя сілы, якія пачнуць казаць, што, слухайце, трэба, здаецца, дамаўляцца. Так? Трэба неяк там сесці за стол перамоваў, вось, а гэты батальён будзе там сядзець у гэтым лесе увесь гэты час, вось, а НАТО будзе паказваць сваю неэфектыўнасць. Так? І вось такім чынам Расія іміджава менавіта пераможа. Вось. А ўсё ж такі такі дзень любіць сімвалізм. Так? І уцягнуўшы Польшчу вось, і іншых, напрыклад, саюзнікаў у нейкія перамовы, Расія такім чынам іміджава дакладна пераможа. На твой погляд, што магла б рабіць, ці ўжо робіць, ці было б файна, каб рабіла Польшча, каб вось не дапусціць да такіх правакацый і падрыхтавацца да іх? Ну, Польшча, насамрэч, ужо рыхтуецца, так? Бо вось усё ж такі была ўведзеная праграма SAFE. Ось ужо шмат падпісаных дамоваў мы маем, так, гэтыя грошы накіроўваюцца розным польскім прадпрыемствам, якія будуць развіваць так званую зброенювку, так, то бок вайскова-прамысловы комплекс, так званы ВПК. Так. Вось, і гэта вельмі крута. Дарэчы, на гэтым тыдні менавіта Польшча падпісала дамову са Швецыяй аб тым, што Швецыя паставіць Польшчы падводныя лодкі.
Вось гэта таксама вельмі важны крок, вось, бо вельмі варта развіваць таксама і марскую частку сваіх марскі сектар, так вось марскі сектар сваіх узброеных сіл. Таксама вось нядаўна ж мы таксама узгадвалі, што ў Польшчу прыляцелі першыя самалёты F-35. Так што ў сваю чаргу вельмі моцна ўзмацняе патэнцыял паветраны Рэчы Паспалітай. Тут, канечне ж, варта пазначыць, што гэтыя самалёты не лётаюць без дазволу прадаўца, то бок Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось, таму тут яшчэ вось чарговы пункт. Балансаваць. Шукаць балансу, выкарыстоўваць ўсе магчымыя здольнасці, каб балансаваць паміж Еўропай і ЗША. То бок у нас у гэтым выпадку якраз такі карысная сітуацыя, бо ёсць прэзідэнт, у якога, як здаецца, як ён кажа, ёсць даволі добрыя сувязі ў амерыканскай адміністрацыі. Дональд Трамп яго асабіста любіць. Вось, гэта таксама вельмі крута. Пры гэтым Дональд Трамп, будучы прэзідэнтам, калі падлічыць вось, і першую яго кадэнцыю, другую ўжо амаль што 6 гадоў, ён дагэтуль не зразумеў, што ў Польшчы не прэзідэнцкая сістэма. Вось, ён думае, што ўся ўлада ў нас прэзідэнта. Вось, і гэта выразна бачна, дарэчы. Вось, ну, у амерыканцаў агулам ёсць такая часам рыса, і ім цяжка зразумець, што іншыя краіны сканструяваны інакш, аніжэлі Злучаныя Штаты Амерыкі. Дык вось, Карен Навроцкі можа выкарыстоўваць гэтыя свае сувязі, гэтыя свае кантакты і агулам сімпатыю і блізкасць ідэалагічную, так, з Дональдом Трампам дзеля таго, каб вось фарпост вось гэты Польшчы быў там у ЗША, так каб недзе там у думках Дональда Трампа заўсёды, прынамсі, недзе з тылу галавы была думка пра Польшчу. Гэта вельмі добра. З іншага боку, мы маем урад, які праеўрапейскі. У Дональда Туска вельмі добрыя сувязі як з адміністрацыяй Еўрапейскага Саюза, то бок з Еўрапейскай камісіяй і іншымі чыноўнікамі, так і, напрыклад, з рознымі іншымі палітыкамі найвышэйшага рангу у Еўрапейскім Саюзе. Ці то, напрыклад, Эммануэль Макрон, так, ці, напрыклад, Фрідріх Мерц. Таксама чарговы пункт. Вельмі варта развіваць не толькі і падтрымліваць, поліць і лелеяць натаўскую структуру, так, як галоўны страхавы поліс, які базуецца на ваенным патэнцыяле Злучаных Штатаў Амерыкі, так, таксама вельмі важна працягваць разбудову вось гэтага амерыканскага еўрапейскага сектара, вось як нейкую такую паралельную структуру на ўсялякі выпадак, а яна будзе. Тым больш, што так ці інакш Злучаныя Штаты Амерыкі сваю прысутнасць, што б не здарылася, але ў наступныя 10годдзі яны і так будуць яе ў Польшчы зменшаць. Ось. І вельмі важна мець вось такі запасны варыянт. Чарговы пункт, які лічу таксама вельмі важным, гэта, напрыклад, тое, што варта працягваць перамовы з Францыяй і Великабрытаніяй аб тым, каб стварыць еўрапейскі ядзерны парасон. Так, бо гэта вось тыя дзве краіны, якія маюць свой уласны ядзерны патэнцыял. Бо ўсё ж такі амерыканцы з тых інсайтаў, якія ёсць у публічнай прасторы, нягледзячы на тое, што Польшча працягвае падморваць Амерыцы наконт гэтай тэмы і неяк там пасрэдна ці непасрэдна звяртае ўвагу, а ці не пагадзіліся б вы, то Амерыка ўсё ж такі не вельмі зацікаўленая ў тым, каб далучыць Польшчу да праграмы Nuclear Sharing. Так, вось нагадаю глядачам, што гэта тая праграма, дзе амерыканцы дыслацыруюць сваю ядзерную зброю у нейкіх краінах, напрыклад, вось у Італіі ці, напрыклад, у Германії. Так. І апошні яшчэ вось момант, дарэчы, па якім ёсць пэўныя чуткі, што нібыта нешта там ідзе. Так. Гэта вось той знакаміты Форт Трамп. Гэта ідэя, якая нарадзілася яшчэ некалі там у галаве прэзідэнта Анджэя Дуда, ось прыкладна гадоў каля 10 таму,
падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа. І ў дадзены момант яна, здаецца, ажывае і пачынае жыць новым жыццём. Бо цягам апошніх некалькіх тыдняў пачаўся нейкі варушняк. У СМІ патраплялі розныя інсайты, пры гэтым з розных крыніц, ці то польскіх, ці то амерыканскіх, аб тым, што вось Амерыка, прынамсі з усмешкай, у сэнсе мілай усмешкай, глядзіць на гэтую ідэю і нават дае намёкі, што ў прынцыпе яны маглі б на гэта пагадзіцца. Бо ведаеце, у 97 годзе была падпісаная дамова Расія-НАТО. Згодна з гэтай дамовай, тады яшчэ быў прэзідэнтам Ельцын, Расія, скажем так, пагаджалася на тое, што НАТО будзе пашырацца на ўсход, але пад адной важнай рэмаркай: ніякіх сталых баз. І ў той момант менавіта была прыдуманая канцэпцыя. Добра, сталых баз няма, але ў нас будзе вечная ратацыя. То бок увесь час у Польшчы будзе, напрыклад, 10 000 жаўнераў, так, але проста, скажем так, камандны склад будзе змяняцца. Так. Іх увесь час будзе 10 000, але кожныя паўгады гэта будуць іншыя прозвішчы жаўнераў. Так. То цяпер, здаецца, Захад пагадзіўся з тым, што Расія сваімі дзеяннямі, напрыклад, в Украіне, не толькі в Украіне, практычна дэнансавала гэтую дамову у аднабаковым парадку, так? І цяпер у Захаду таксама развязаныя рукі, яны могуць зрабіць чарговы крок і акрамя той інсталяцыі супрацьракетнай абароны ў Раджікове, так, паставіць яшчэ і нейкую пастаянную базу, якую, прынамсі, нефармальна называюць Форт Трамп. Такім чынам, калі комплексна да гэтага падыходзіць, здаецца, што Польшча ўсё ж такі падыходзіць да гэтага комплексна, бо Польшча, прынамсі, польскае кіраўніцтва дакладна разумее тую пагрозу, якая існуе з боку Расійскай Федэрацыі, і таксама яшчэ маючы багаж некалькі стагоддзяў гісторыі розных стасункаў з гэтай краінай, Польшча, здаецца, найлепш разумее ўсю сур'ёзнасць сітуацыі і рыхтуецца. Слухай, давай павернемся да тэмы гэтай магчымай эскалацыі. Як ты думаеш, ці гэта будзе ўсё ж такі разавая нейкая акцыя, як умоўна той залёт 19 дронаў? Ці ўсё ж такі варта умоўна рыхтавацца да таго, што гэта стане нейкім, ведаеш, рэгулярным дзеяннем, не ведаю. Умоўна, раз на тыдзень абстрэл дронамі, ці раз на тыдзень лікі ракетныя, ці нешта такое? Я думаю, што адказ у тым, што гэта ўжо стала нейкім пастаянным чыннікам. Мы ўсё ж такі знаходзімся ў стане гібриднай вайны з Расійскай Федэрацыяй як частка Захаду умоўнага. Гэта, як казае Расія, калектыўны Захад. Мы з'яўляемся часткай калектыўнага Захаду. Мы знаходзімся пад рознымі атакамі Расійскай Федэрацыі. І гаворка ж не толькі пра залёт гэтых 19 дронаў, бо гэта была найгучнейшая, здаецца, сітуацыя на дадзены момант. Так, але варта памятаць, што ўвесь час адбываюцца ці то нейкія дыверсіі, напрыклад, у Польшчы. Так, дзякуй Богу, апошнім часам неяк менш чуць пра розныя такія выпадкі, і, здаецца, проста вельмі добра працуюць польскія службы, за што я ім проста вялікі дзякуй. Таксама, напрыклад, адбываюцца нейкія паветраныя правакацыі, калі, напрыклад, нейкія там самалёты з'яўляюцца ў паветранай прасторы, напрыклад, не Польшча, а, напрыклад, іншых краін усходняга флангу НАТО. Так, напрыклад, найбольш, здаецца, такой актыўнасці бачна ў балтыйскім рэгіёне. Таксама, што важна, дакладна адбываюцца і розныя атакі ў кіберпрасторы. Дарэчы, таксама варта вельмі памятаць пра тое, што у нашыя часы менавіта гэты сектар, ён з'яўляецца таксама адным з найважнейшых, так, бо заўсёды можна зладзіць нейкі маштабны блэкаут. Так? Я, дарэчы, быў у Мадрыдзе у траўні, і у Гішпаніі ў мінулым годзе быў такі агульнанацыянальны блэкаут. Па ўсёй краіне выключылася электрычнасць. Я размаўляў з палякамі, якія жывуць дзесяткі гадоў ўжо ў Гішпаніі, так, як гэта выглядала.
Усё станавілася. Немагчыма было скарыстацца ні грамадскім транспартам, ні кудысьці патэлефанаваць, усе засталіся без сувязі проста, так? І ўсё, у краіне хаос. Вось. Там гэта трывала, там, здаецца, менш за суткі, так? А можна сабе ўявіць, што будзе, калі гэта, напрыклад, будзе трываць тыдзень. Усё, канец цывілізацыі, скажам так, і поўны хаос. Нідзе не купіш прадуктаў, нідзе не купіш лекаў, не выклікаеш хуткую дапамогу, не даедзеш да працы, ды ўвогуле, навошта ехаць да працы, калі ў працы не будзе працы. Так, а вось, таму гэта вось таксама адзін з вельмі важных варыянтаў, які, на маю думку, дарэчы, у артыкуле Вітальда Юрша пра гэта гаворкі не было, але, на маю думку, гэта таксама з'яўляецца адным з галоўных пунктаў. Дык вось, мы ўжо, на мой погляд, знаходзімся ў стане гібриднай вайны. Адзінае, што гэта не азначае, што раз на тыдзень будзе ракетны абстрэл, вось нешта такое, але проста будзе большая напружанасць існаваць і без часу. Яна, і, дарэчы, і так ужо існуе. Вось. Але на градус гэтай напружанасці можа павысіцца. А тут шмат залежыць менавіта ад таго, як зарэагуе НАТО на магчымую правакацыю. Калі гэта будзе рашучы адказ, то, скажем так, можна спадзявацца таго, што далейшай эскалацыі не будзе. Ось. Але калі адказ будзе, скажем так, лагодным, ось, у сэнсе дамовіцца, перамовы, задобрыць і гэтак далей, то можна спадзявацца правакацыі. Пры гэтым далейшай эскалацыі, тым больш, што прыкладаў гісторыі вельмі шмат. 90 гадоў таму ўсё было тое ж самае. А ці не можа гэта быць проста, ведаеш, вбросам спецслужб, каб не ведаю што нават? Дарэчы, так. Наколькі можна давяраць такой інфармацыі? Ну, агулам я б ставіўся да гэтай інфармацыі сур'ёзна. Вось. Але калі я чытаў у першы раз гэты артыкул, вось некалькі дзён таму, то моя першая была думка, што, бляха, шукаюць нейкіх шпіёнаў, здаецца. Вось. Бо накідалі розных варыянтаў, спасылаючыся на розныя крыніцы. Ці не можа быць так, што, напрыклад, такім чынам правяраюць, адкуль ідуць уцечкі інфармацыі. Такі варыянт таксама, канечне ж, магчыма. Таксама вось публічнае агучванне, асабліва з вуснаў высокага ранду чыноўнікаў, як прэм'ер-міністра, напрыклад, так, можа з'яўляцца таксама спробай паглядзець на тое, што будзе адказваць варожы бок, то бок Расійская Федэрацыя ў адказ. І таксама, напрыклад, яшчэ, вось, што таксама можа з'яўляцца важнай мэтай, гэта усвядоміць польскаму грамадству, і не толькі польскаму, так, што агулам такія пагрозы існуюць. Бо вельмі важна, каб грамадства было лепш падрыхтаваным, нават проста маральна, вось, да таго, што нешта можа здарыцца. Слухай, ну, окей, тады яшчэ такое пытанне. Калі ўсё ж такі вяртацца да гэтага, да такой пагрозы, як усё ж такі рэальнай, бо яна, падаецца, рэальная, сапраўды. Чаму менавіта цяпер? Вось, вайна Расіі супраць Украіны трывае ўжо каторы год. Страшна нават падумаць, які. Чаму зараз? А чаму зараз? А таму, што вось малая такмачка. Гэта па-першае. Па-другое, таму, што Украіна сапраўды навучылася і брава для яе. Вось, жаліць вельмі балюча. Вось, нядаўнішні палёт УФО над НПЗ у Маскве, напрыклад, так, вось гэтая вялікая крышка, якая ў мяне цяпер на застаўцы на тэлефоне, гэта ўсё паказала слабыя пункты Расійскай Федэрацыі. Ці тое, што расейцы ў дадзены момант стаяць у кіламетровых чэргах па бензін, так, прабачце, Казахстан высылае 50 000 тонн бензіну ў Расійскую Федэрацыю ў якасці гуманітарнай дапамогі, калі я добра памятаю, я бачыў такі загаловак. Вось, Расія пачынае купляць у Індыі, так, бензін, бо бензіну ў іх няма. І гэта не адзіная праблема. Але гэтая праблема сталася, вайна прыйшла на тэрыторыю Расіі. Расейцы пачалі не толькі ўжо ў памежных рэгіёнах Расіі, так, там у Белгарадзе ці яшчэ недзе там, але нават у глыбіні Расіі, нават у далёкіх рэгіёнах, нават на Урале расейцы пачалі адчуваць, што яны ў стане вайны. І
Што робяць аўтарытарныя рэжымы вельмі часта ў такіх сітуацыях, так? Робяць нейкі рашучы крок, нават калі ён бессэнсоўны, так? Але каб абсалютна адвярнуць увагу вось на нешта, напрыклад, іншае, так? І таксама яшчэ у Расіі не ўсё добра з рэсурсамі. Яе фінансавае становішча ўсё ж такі, як бы яно там не выглядала, як бы не зіхацела Масква на фотаздымках, так, усё ж такі ў Расіі праз 5 гадоў вайны дакладна ўжо ёсць пэўныя праблемы, так? І такім чынам, канешне, Расія хацела б перанакіраваць увагу ось нават свайго ўласнага грамадства ось з унутраных праблем, якія пачынаюць біць у звычайных расейцаў, так, на вось нешта іншае. І таксама такім чынам галоўнейшая мэта гэта абмежаваць дапамогу ўкраіне, каб крыху змяніць баланс сілаў перад нейкімі там магчымымі перамовамі, якія дакладна ўсё ж такі набліжаюцца, бо гэтую вайну, я думаю, хочуць скончыць уже не толькі ва ўкраіне, але таксама ў Расіі, пытанне толькі на якіх умовах. А як ты адчуваеш, якая рызыка таго, што вось гэтыя правакацыі Расіі супраць Польшы могуць перарасці ў нешта большае? Ну, відавочна, сусветную вайну. Ну, у сусветную вайну, канечне, я думаю, што яшчэ не той момант, вось, і ўсё ж такі Расія ўжо нам і некалькі гадоў таму пагражала тым, што яна закідае ракетамі, вось, і ў радыеактыўны пепел яны 20 гадоў абяцаюць усіх пераўтварыць. Пры гэтым нічога такога не здараецца, бо дурных няма таксама. Вось, нягледзячы на тое, што там дакладна не ўсе здаровыя людзі ў кіраўніцтве гэтай краіны, так, але на, скажем так, на розных шчэблях, на розных узроўнях ёсць яшчэ і людзі, якія разумеюць, што гэта быў бы канец для самой Расіі. Ну, вось. Бо міравая вайна гэта азначае вайну ядзерную у дадзеным выпадку. Вось. Тут просто трэба казаць адкрыта. Калі гаворка проста пра нейкі паўнамаштабны канфлікт канвенцыянальны, то я таксама в гэта не веру, бо я не веру ў тое, што гэта ў дадзены момант настолькі сур'ёзна пагражае нам тут у Польшчы, бо ўсё ж такі ў Расіі няма рэсурсаў. Ось. І тут ізноўку нагадваю назву малая такмачка. Ось. Няма ў Расіі рэсурсаў, нават здаецца на тое, каб ваяваць з краінамі Балтыі, а не тое, што з Польшчы. Ось, дарэчы, Віталь Юрач таксама падкрэсліваў, спасылаючыся на ваенных экспертаў у сваім артыкуле, што у Расіі няма сіл і рэсурсаў на дадзены момант, каб ваяваць з НАТО. Ось. Нават калі гэта будуць меншыя краіны НАТО на ўсходнім флангу. Бо амаль што ўсе ўзброеныя сілы Расіі увязлі ва ўкраіне. Ось. І поспехі іхнія цягам апошняга года вельмі сумнеўныя. Ось. Тут нават можна сказаць, што большыя поспехі ў дадзены момант адносіць Украіна, якая навучылася біць у глыбіню, у тыл Расійскай Федэрацыі. Ось. Таму, на маю думку, і тут я б супакойваў, хутчэй за ўсё расійскіх танкаў мы пад Варшавай не пабачым. І спадзяюся, што я ў гэтым выпадку маю рацыю. Слухай, ну танкі так, але хто перашкаджае умоўна запускаць па сотні шахедаў па Варшаве раз на тыдзень? Быццам бы ніхто. Я разумею, але ў такім выпадку гэта таксама пагражае яшчэ і вельмі моцна Расійскай Федэрацыі, бо калі НАТО пачне адказваць з розных накірункаў, бо трэба ж яшчэ памятаць, што і Швецыя ўжо ў НАТО, і Фінляндыя яшчэ ў НАТО. Вось. Усе краіны Балтыі. Насамрэч, увесь усход Расійскай Федэрацыі быў бы пад вельмі вялікай пагрозай. Вось. І ў такім выпадку гэта вайна ўжо яна ўжо сур'ёзна прыйшла на тэрыторыю Расіі, але ў такім выпадку сітуацыя была б нашмат горшай. Гэта ўжо б сапраўды магло пачаць пагражаць існаванню самога расійскага рэжыму. Окей, давай павернемся как бы да Польшчы і да польскага грамадства. Вось як ты думаеш, якая была б рэакцыя тут, бо ўсё ж такі палітыкі дзейнічаюць у тым ліку, абапіраючыся на меркаванне грамадзян. Што ты пра гэта думаеш? Ну, польскае грамадства працягвае заставацца антырасійскім у сэнсе, што супраць расійскай дзяржавы, так, вось менавіта як рэжыму, так. Усё ж такі, я думаю, што нягледзячы на тое, што Польшча як дзяржава праігрывае на інфармацыйным фронце, на фронце барацьбы з расійскай дэзінфармацыяй, і гэта выразна бачна, усё ж такі большасць грамадзян яшчэ гэта не затручаная. Ось так ці інакш, канешне, калі б здарылася вось нейкая такая правакацыя, то так як я ўжо сёння казаў,
дакладна на трыбуну выйшлі б вось розныя прадстаўнікі розных палітычных сілаў, якія пачалі б намаўляць польскае грамадства да таго, што ну трэба неяк дамаўляцца, не трэба ўцягвацца ў вайну, гэта не наша вайна. Ось, і гэтак далей. Так, але ўсё ж такі большасць грамадства памятае, думаю, я спадзяюся, гісторыю і памятае, чым гэта можа для Польшчы скончыцца. Ось, а гэта скончыцца гэта можа чарговым уваходам у нейкую расійскую стрэфу ўплываў, ось, і паўтарэннем таго, што было там 150 гадоў таму ці 50 гадоў таму. Ось, прыкладаў у польска-расійскай гісторыі супольнай шмат. Мы на самой справе ўжо пра гэта размаўлялі, але так, каб напрыканцы зафіксаваць. Наколькі ты адчуваеш, што польскія палітыкі, ну вось прэм'ер, прэзідэнт, міністр абароны, вось топ узровень, гатовыя да вось нейкіх сапраўды такіх адказаў, якія паказалі Расіі, што сюды лезці не трэба? Ведаеш, я думаю, што гатовыя. Вось. Нават калі ўзгадаць вось сітуацыю, якая ўжо была амаль што год таму, так, верасень, залёт дронаў у Польшчу, то ну, у той момант супраца паміж прэзідэнтам і прэм'ерам была вельмі добрая. Ось, і розныя крыніцы ў асяроддзі урадавым ці ў асяроддзі прэзідэнцкага палацу казалі пра тое, што взорцова выдатнейшым чынам проста вось гэта адбывалася, калі пасярод ночы абудзілі і прэзідэнта і прэм'ера, яны прыехалі ў аперацыйны цэнтр, аперацыйны штаб разам, так, і ўсё было так, як па інструкцыях, так, як павінна быць. Усе споры былі адразу адкладзеныя на бок. Канешне, як толькі сітуацыя вырашылася, то адразу польская вайна вярнулася на папярэдні ўзровень. Але вось той прыклад паказаў нам, што яны гатовыя да рашучых дзеянняў, яны разумеюць сур'ёзнасць сітуацыі, і калі сітуацыя сапраўды сур'ёзная, то яны усе свае споры, усе свае спрэчкі адкладаюць на бок і займаюцца тым, чым займацца павінны. Вось. І давер у гэтым у мяне ёсць сапраўды да ўсіх амаль што, ось, можа, нават не амаль што, ось, да ўсёй гэтай да ўсяго гэтага пласта ось, людзей, якія адказныя за менавіта сілавыя дзеянні, так, за вайсковыя дзеянні. Таксама у мяне ёсць давер і да Касяняка-Камыша, напрыклад, і, дарэчы, ось, калі гаворка, напрыклад, пра канфедэрацыю. Славі Мэнсон, напрыклад, любіць гуляцца на розных такіх, скажам так, вельмі на мяжы, скажем так, ось, за што яго там нават некаторыя часам лічаць прарасійскім чалавекам. Але, напрыклад, Кшыштоф Босак, у сваю чаргу, я не. У яго ўжо погляды іншыя. Вось, дарэчы, Кшыштоф Босак, з таго, што кажуць інсайты, ён рыхтуючыся да магчымай урадавай кааліцыі пасля наступных выбараў, вельмі сур'ёзна рыхтуецца да пасады міністра абароны. Ось, гэта ягоная мара, здаецца. Ось, і ён сапраўды рыхтуецца, вучыцца розным рэчам, ось, і прарасійскім чалавекам я б яго дакладна не назваў бы так. Ось, таму я думаю, што рэакцыя менавіта людзей, якія ва ўладзе ці вельмі блізкія да ўлады, ось, то яна б была ўсё ж такі добрай. Ось, тыя прарасійскія сілы, так, яны ўсё яшчэ не настолькі блізкія, ось, да ўрадавых колаў. На шчасце. Окей. І, напэўна, на заканчэнне. Ведаеш, як бы сітуацыя пагрозы сапраўды становіцца ўсё больш рэальнай. Што, як бы, дадае табе пазітыву, калі так можна сказаць, і што, наадварот, выклікае непакой перад гэтым магчымым нечым? Ну, пазітыву дадае у маім бачанні тое, што, па-першае, польская дзяржава разумее сур'ёзнасць сітуацыі, так, і Польшча рыхтуецца. Вось, як мы ўжо сёння там абмеркавалі. І гэта бачна, робяцца сур'ёзныя, намацальныя, рэальныя крокі ў накірунку ўзмацнення абароны і ў накірунку адстрашання Расіі, так, каб яна сюды не савалася. Таксама, што мне дадае нейкага там аптымізму, ўсё ж такі, што ў Еўропе таксама гэтае разуменне з'явілася. Ну, гэта ўжо канстатацыя факту. Хацелася б, канешне, каб яна рабіла пэўныя крокі яшчэ хутчэй, ось, бо чым хутчэй, тым лепш. Ось, але ўжо ўсё ж такі гэта робіцца. Адзінае, што каб неяк нарасціць вось гэты свой патэнцыял ваенны, Еўропа патрабуе, здаецца, ну, я тут абсалютна не ваенны эксперт, канешне. Ось, але, здаецца, ўсё ж такі некалькі гадоў ось, спакойнага,
але хуткага развіцця, так, вось, каб даслоўна уваскросіць вось той увесь свой вайсковы патэнцыял, які быў, ну, просто можна сказаць, знішчаны палітыкаў Еўрапейскага Саюза цягам апошніх дзесяцігоддзяў, калі яны рабілі поўную стаўку на менавіта вось гэты амерыканскі страхавы поліс. Што мяне крыху непакоіць. Вось. Непакоіць мяне тое, што растуць вось гэтыя прарасійскія сілы ў Польшчы, тое, што Польшча ўсё роўна працягвае праігрываць на інфармацыйным поле. Вось і ў дадзены момант, калі адбываліся розныя вось гэтыя спрэчкі паміж палякамі і украінцамі, напрыклад, перадусім, так вось усе гэтыя споры, быў выразна бачны ўплыў расійскай дэзінфармацыі на ўсю гэтую сітуацыю. Колькасць ботаў, якія падагравалі настроі. Ну, ось, з іншага боку таксама. Вось, колькасць проста адкрытых вбросаў, так, вось, укідаў, так, у інфармацыйную прастору таксама паказвала, што тут усё ж такі Польшчы яшчэ трэба зрабіць вельмі шмат, але, на жаль, мала што робіцца, насамрэч. На фоне гэтага падымаюць голову розныя вось такія парамілітарныя структуры, так, вось, пра які мы размаўлялі пра мужикоў у парамілітарным адзенні на цэнтральным вакзале, так, у Варшаве. Яны маршыравалі ўжо і па Любліні, здаецца, вось на днях таксама іх бачылі. Гэта таксама мела вельмі вялікі рэзананс, дарэчы, у польскіх сацыяльных сетках. Вось, дзе палякі проста масава абураліся тым, што куды глядзіць паліцыя, так. Вось, нерашучасць польскай дзяржавы, польскіх менавіта службаў у барацьбе вось з такой унутранай пятай калонай. Гэта вось першы пункт. І другі пункт, які выклікае мой непакой, нейкая летуценнасць польскага грамадства. Вось. Рассылаліся ж вось гэтыя кніжачкі, так, інфарматар беспечэнства, так, ці як ён там называўся, ўжо забыўся, пра які мы таксама рабілі выпуск. Так, і на той момант вось гэтая тэма неяк так усплыла, і здаецца, што ізноўку сціхла. Ось, але гэта маё менавіта суб'ектыўнае пачуццё, адчуццё нават, я б сказаў, так? Бо тут я не кіруюся нейкім даследаваннем, менавіта тым, што я адчуваю, што здаецца, што палякі не у вялікай сваёй масе не усведамляюць сабе, наколькі гэта сур'ёзна. Гэта, канечне, не азначае, што трэба рыць на дзяўцы, скажам так, адразу бомбасховішча, вось, ці скупаць кансервы. Не, канешне, панікаваць дакладна не трэба, але прынамсі трэба разумець. І трэба разумець таксама, што тая вайна, якая трывае ва ўкраіне, гэта не тое, каб не наша вайна. Ось, яна сапраўды можа прыйсці сюды. І, дарэчы, ну, яшчэ напрыканцы хацеў бы пазначыць, вось, Вітальд Юраш у сваім гэтым тэксце пазначыў такую цікавостку, так, што у дадзены момант ось, у Польшчы розныя гэтыя, ну, звычайна гэта правыя ўсё ж такі сілы, так, якія вось гуляюцца на антыукраінскіх настроях, яны падважаюць, так, такі погляд, што Украіна ў дадзены момант бароніць Польшчу у пэўным сэнсе, так. Можа, не непасрэдна, але прынамсі пасрэдна. Вось. І ён там напісаў вось у гэтым тэксце такую думку, што, ну, фактычна ж, у дадзены момант ва ўкраіне завязаны амаль што ўсе ўзброеныя сілы Расіі. Прынамсі, вось тыя, якія могуць быць ужытыя ў нейкіх там атаках. Вольных, акрамя гэтага, нейкіх там войскаў, іх амаль што няма. Так. І што, дзякуючы гэтаму, менавіта, Расія можа разлічваць у найлепшым выпадку толькі на нейкую абмежаваную і кантраляваную пры гэтым узброеную правакацыю на ўсходнім флангу НАТО. Бо калі б, напрыклад, у дадзены момант вайны ва ўкраіне не было, то Расія мела б значна большы патэнцыял. Так, і што, дарэчы, і вось, што падкрэсліў Вітальд Юраш, Кіеў гэта разумее. Так, і ва ўкраіне ёсць разуменне гэтай сітуацыі, і гэта можа быць таксама нейкай прычынай ось такога стасунку афіцыйнага Кіева да польскай дзяржавы. І, напрыклад, большую рашучасць на тое, каб ісці на нейкія спрэчкі, споры і канфлікты з польскай дзяржавай.
У сэнсе дыпламатычна. Гэта быў выпуск падкаста зроблена ў Польшчу. Мы абмяркоўвалі магчымую пагрозу для Польшчы і для нас усіх з боку рассіі. Спадзяёмся, што ўсё ж такі нічога з гэтага не адбудзецца і ўсе гэтыя падрыхтаванні, узмацненні Польшчы і агулам НАТО спрацуюць і адстрашаць, зробяць так, што Расія проста не наважыцца ні на што. Але давайце трымаць, напэўна, галаве, што гэта магчымы сцэнарый і у нейкім сэнсе, не ведаю, ментальна, неяк яшчэ рыхтавацца да таго, што гэта магчыма. Самі былі Максім і Кірыл. Да сустрэчы ў наступных выпусках. Дзякуй, што былі сёння з намі, і да пабачэння.